На прыём па асабістых пытаннях прыйшлі пяць чалавек. Аляксандра Кулака турбуе праблема забеспячэння вадой Пангаласаўскага канала, што праходзіць праз Мікашэвічы. Сёння ён поўнасцю сухі. На протяжении многих лет водоемы города Микашевич подпитывали через Пангаласовский канал и главного мелиоративного канала, который связан с рекой Случ. Однако 3 года назад вдруг нашелся хозяин в лице Мошнинского участка рыбхоза «Лахва», который воздвиг что-то наподобие шлюза и наглухо пересыпал Пангаласовский канал. Аб'ект знаходзіцца на балансе Пінскаводбуда, і ўзровень вады ў ім рэгулюецца лахвінскім рыбгасам. Аднак, па словах Аляксандра Кулака, апошні раз шлюз открываўся аж 5 гадоў таму. Пустая канала. Ну, пустой канал. Тут перекрыть сейчас кран, наполняется водохранилище. Ну, рыбхоз. Водная гладь. Как только он наполнится, открывается, и пошла вода опять по каналу, и опять пруды сюда идет. Но здесь не в очень хорошем состоянии вот этот канал, надо признать. На сегодняшний день вот этот На чьем участок он балансе? Ни на чьем не могу добиться толку. Пасля дэталёвага вывучэння праблемы намеснік прэм'ер-міністра краіны даў адпаведнае распараджэнне інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Абласному выканкаму даручыў узяць вырашэнне праблемы на асабісты кантроль. Узнімалі жыхары Мікашэвічаў у пытанні асвятлення вуліц, руху гарадскога транспарту, паляпшэння якасці гарадскіх дарог, развіцця інфраструктуры. Были вопросы социальной обеспокоенности, где граждане не безразличны к тем вопросам, которые происходят. Их, я считаю, местные органы власти в ближайшее время решат, а мы эти вопросы взяли на свой контроль. Одним словом, я удовлетворен теми вопросами, которые сегодня обозначались. Маніторынг сацыяльных пытанняў атрымаў працяг падчас сустрэчы віцэ-прэм'ера з працоўным калектывам прадпрыемства «Граніт». Адно з самых актуальных для мясцовых жыхароў — будаўніцтва дарогі Мінск-Мікашэвічы. Первый участок мы вводим вот к 3 июля, завершаем до Слуцка, а по перспективе будем вести ее до Солигорска, а в последующем и до Микашевича. Это такой нагруженный трафик, через который выводятся строительные материалы из «Гранита», и нам нужно ее, ну, если не в этой пятилетке, скорее всего, в следующей пятилетке мы продолжим эту работу. За высокія вытворчыя паказчыкі ад імя прэзідэнта краіны Анатоль Калінін уручыў калектыву прадпрыемства «Граніт» ганаровую грамату. Марыя Кобіц, Аліса Грыгарчук, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».